Сотні аўтазакаў, вадамёты, узброенае войска, Менск быццам на ваенным становішчы. Усё гэта супраць мірных беларусаў, якія хацелі адзначыць дзень волі. Зачысткі за некалькі дзён перад 25 сакавіка, арышты раніцай у суботу, страшылкі, якія хвалі ліліся з дзяржаўных медыяў. Нішто не адбіла жаданняў тысяч беларусаў выйсці ў цэнтр сталіцы і паказаць сваю смеласць, ды стаць тварам у твар з узброенымі ахоўнікамі ўлады. Аркадь Несцярэнка. Яшчэ ніколі святкаванню дню волі не папярэднічала такая хваля агульнанацыянальных пратэстаў, як сёлета. І яшчэ ніколі беларускія ўлады не распачыналі такую хвалю рэпрэсію супраць грамадзянскай супольнасці. Дзень волі сустракаюць за кратамі сотні актывістаў. У тым ліку практычна усе лідары беларускай апазіцыі. Улады зрабілі ўсё, каб сарваць вулічную акцыю для святкавання дня волі. Месца збору удзельнікаў каля Акадэміі навук блакавалі за некалькі гадзінаў да пачатку акцыі. Усе навакольныя двары былі даслоўна нашпігаваныя сілавікамі і спецтэхнікаю. Падыходы з суседніх вуліцаў былі перакрытыя. Праздника нету. Насилие. Я не пойму, что творится. С кем они бороться собрались? Техника какой-то навозили. В армии США нету такой. Как они с народом собираются бороться. Или ужас. Беспредел. Яшчэ да пачатку акцыі затрымалі палітыка Дзяніса Садоўскага, аднаго з нешматлікіх заяўнікаў акцыі, які заставаўся на волі. Мікула Статкевіч, які браў на сябе адказнасць за арганізацыю дня волі, знік яшчэ напярэдадні акцыі. За гадзіну да пачатку мітынгу быў разгромлены офіс праваабарончага цэнтру «Вясна». Тут затрымалі больш за паўсотню праваабаронцаў, якія меліся назіраць за тым, як беларусы могуць зрэалізаваць сваё канстытуцыйнае права на мірнае шэсце і дэманстрацыі. Але назіраць ім давялося сцены спартовыя залы першамайскага раусу. Гэта абсалютна непрапарцыйнае ўздзеянне на людзей, якія хацелі мірна выказаць свой пратэст. Агулам у сталіцы брутальна былі затрыманыя сотні, магчыма, тысячы чалавек. Затрыманні адбываліся без аніякіх тлумачэнняў. Людзей наўпрост запіхвалі ў аўтазакі. А я иду! Дайте пройти! Люди! Дайте пройти мне! Каб яшчэ больш запалохаць мітынгоўцаў, праспект Незалежнасці каля плошчы Якуба Коласа некалькі разоў перакрывалі не міліцыянты, а вайскоўцы. Вышыню 2010 года для того, каб разогнать мирных демонстрантов, на улице были выведены бойцы внутренних войсков. Пакуль цяжка сказаць, колькі чалавек засталіся ў раусах чакаць судоў, колькіх адпусцілі. Не маюць такой інфармацыі ні праваабаронцы, ні родныя. Напярэдадні дня волі ўлады адмыслова падрыхтавалі ізалятар на вуліцы Акрэсціна для тых, каму пасля акцыі прысудзяць сотні. Усіх раней затрыманых адсюль вывезлі ў Жодзіна. Друзей забрали. И как бы мы пришли мирными целями сюда и как бы ничего как бы противоправного не собирались делать, а тут получилось вот так, что очень грубо обошлись вообще с людьми. Сказать, что я в шоке, ничего не сказать. Я даже больше в шоке, наверное, от нашего правительства, от этих водометов. Люди просто ходят, женщины старые говорят: ребята, что вы делаете? Вы войну начинаете. Поэтому, это ужасно, это страшно. Праз тое, што ўдзельнікі акцыі былі адсечаны адзін ад аднаго, цяжка падлічыць, колькі чалавек агулам выйшла ў сталіцы святкаваць дзень волі. Але паводле папярэдніх падлікаў гэта не менш за некалькі тысячаў чалавек. Дзякуй тым, хто прыйшоў, сапраўды людзей сёння шмат, але, на жаль, я так разумею, што ўлады зрабілі ўсё магчымае, каб сёння наша свята не адбылося. І зважаючы на брутальнае затрыманне сярод удзельнікаў акцыі, гучалі заклікі выходзіць на чарнобыльскі шлях 26 красавіка. Запалохаць людзей не ўдалося. Аркадь Несцярэнка, Белсад.